Арыгінальны падарунак да дня народзінаў 64гадовы старшыня Беларускай федэрацыі футболу Владзімір Базанаў і ягоная жонка затрыманая чэшскай паліцыяй у межах планавага рэйду. Грамадзянаў Беларусі падазраваюць у парушэнні мераў, зацверджаных міністэрствам здароўя Чэхіі. Таксама вывучаецца, ці адпавядае іхнае перабыванне ў Чэхіі закону аб пражыванні іншаземцаў. У эфіры «Аб'ектыў» мяне завуць Александр Пуціла. Добрый вечар. Міграцыйны крызіс у Беларусі і новую пагрозу ўкраіне з боку Крамля абмеркавалі на сустрэчы кіраўнікоў МЗС краінаў НАТО. России доведется заплатить высокую цену, калі яна зноў прыменіць силу супраць незалежнай суверэннай дзяржавы Украины. Новый сигнал с Брюсселю. Режиму Лукашенки отказности не пазбегчы. Сегодня можно начать те дела, юридические дела, которые и обращаться, скажем, в Международный суд по справедливости в Гаге, чтобы было начато расследование. Як у интернете застерагчыся от палітычнага пераследу. Можно зашифровать все свои устройства, провести предварительный обыск у себя самостоятельно и все, что может быть использовано против вас, вывести, удалить, выкинуть. Як спыніць расійскае кіраўніцтва, якое сцягвае войскі на мяжу з Украіну, як перадухіліць новы міграцыйны крызіс на мяжы? Гэта іншая тэма мы сёння абмяркуем, але спачатку пра тое, што 17 чыноўнікаў і 11 арганізацыяў чакаецца, што 5-ы санкцыйны пакет падпішуць ужо заўтра, паведамляюць крыніцы Радыё Свабода. Ён стане адказам, апроч іншага, на садзейнічанне рэжыму Лукашэнкі ў незаконнай міграцыі на тэрыторыю еўразвязу. В середине листопада Европейская Рада змяніла крытэрыі для прызначэння санкцыяў. Уводзіць іх цяпер можна не толькі за парушэнне правоў чалавека ў Беларусі, але таксама за спрыянне альбо ўдзел у міграцыйным крызісе. Сярод кампаніяў, якім пагражаюць абмежаванні, называюць Белавію, турфірму «Центр курорт», турагентства «Оскар Тур», гатэлі «Менск» і «Планета», прадпрыемствы горадня «Азот», «Беларусь нафта». У спіс чыноўнікаў, якія падпадаюць пад санкцыі, патрапіць кіраўнік дзяржаўнага памежнага камітэту Анатоль Лапо, суддзя Верховнага суда Валентина Кулік, кіраўнік тэлеканалу АНТ Марат Маркаў ды іншыя. Тым часам ужо ідзе праца над 6-м санкцыйным пакетам. Ён можа закрануць больш за 300 фізічных асобаў і кампаніяў. Польшча не выдала Макарыя Малахоўскага афіцыйна ў Менску. Гэтак сёння пастанавіў акружны суд Варшавы. У Беларусі мужчыну вінавацяць нібыта ў гвалце над сілавікамі. Там бы яго чакала турма і катаванні, лічыць ён. Падрабязнасці ў матэрыяле Надзеі Бельскай. Акружны суд Варшавы сёння тут разглядаюць справу аб экстрадыцыі Макарыя Малахоўскага. На пачатку верасня беларуса затрымалі ў польскім горадзе Пясэчна на запыт афіцыйнага Менску ў Інтэрпол. Niewątpliwie także wydanie ściganego władzom białoruskim byłoby sprzeczne z prawem. Для беларускага рэжыму Макарый Малахоўскі вораг нібыта здзейсніў наезд на 2 супрацоўнікаў ДАІ. Не захацеў выходзіць з уласнага аўта. Нават пасля таго, як яго разам з дзяўчынай Юліяй спрабавалі вытруціць невядомай сумесю з балончыка. За гэта на мужчыну завялі крымінальную справу паводле 364 крымінальнага артыкулу «Гвалт» або пагроза гвалту ў дачыненні супрацоўніка міліцыі. Але, што цікава, у міжнародным вышуку фігураваў іншы артыкул 363 супраціў. И я боюсь физического насилия, Boję się przemocy fizycznej, tortur. в принципе, то, что меня там просто убьют. Колькі гадоў турмы пагражае Макарыю Малахоўскаму. На радзіме цяпер падлежыць цяжка. Справа закінутая, ёй не займаецца нават адвакат, бо няма сэнсу, кажа Макарый. Вяртацца ў Беларусь для яго роўна смерці. Сістэма абараняе сваіх служкаў і жорстка абыходзіцца з тымі, хто нібыта пасягнуў на іхны супакой. Это мой молодой человек, поэтому здесь Паша друг семьи и мой брат двоюродный, поэтому мы здесь. Мы не могли не прийти, не поддержать его в этот день, скажем так. Знаем, что творится в Беларуси, и надеемся, что, конечно же, его не выдадут, и что все будет хорошо, и все получится в будущем не только у него, а у всей нашей огромной нации. Звонок кажа, судовы перапынак скончаны. Слова суддзю. Беларусь, в свеtle prawa. Беларусь, паводле міжнароднага права,
Гэта краіна без прэзідэнта, без улады. Лукашенко нелегітымны прэзідэнт, а ў краіне пануе беззаконне, адзначыў суддзя. Макары Малаховскі застаецца ў Польшчы. Тыдзень таму яго выдалілі з базы Інтэрполу. Я был уверен, что меня не выдадут, потому что, по сути, это некому выдавать. Как сказал судья, на самом деле, по сути, нету судов, нету президента в стране, и просто страну захватили. Польшчы Макары пакідаць не плануе. Цяпер робяць адмысловыя дакументы, каб застацца тут. Краіну ён называе сваей другой радзімай. Надзея Бельская, Белсат. Як пазбегнуць гвалту ў недэмакратычных краінах? 30 лістапада абвешчаны міжнародным днём аховы інфармацыі. Яго мэта – інфармаваць карыстальнікаў пра неабходнасць берагчы свае персанальныя камп'ютары і асабістую інфармацыю, што захоўваецца на іх. Але для беларусаў ужо другі год пытанні інфармацыйнай бяспекі робяцца вострымі не толькі праз пагрозы з боку кіберзлачынцаў. Алена Дубовік. Самая сур'ёзная небяспека для жыхароў Беларусі цяпер сыходзіць не ад хакерскіх груповак, якія дыстанцыйна могуць узламаць ваш ноутбук, а ад сілавікоў, якія могуць уварвацца ў жытло і канфіскаваць гэты самы ноутбук. Таму стратэгія абароны сваёй інфармацыі ва ўмовах сённяшняй Беларусі значна змянілася. Что можно зрабіць, каб максимально оборониться? Можно зашифровать все свои устройства, провести предварительный обыск у себя самостоятельно и все, что может быть использован против вас, вывести, удалить, выкинуть, и обеспечить безопасность также своих учетных записей. Для гэтага трэба выкарыстоўваць складаныя паролі, двухфактаровую аўтэнтыфікацыю і заходзіць на старонкі ў рэжыме інкогніта, мець зносіны праз IP-тэлефанію і карыстацца бяспечнымі месенджерамі. Гэта сігнал, WhatsApp і сакрэтныя чаты ў Telegram. І заўсёды памятаць, што размовы праз мабільныя стацыянарныя тэлефоны могуць праслухоўвацца. И можете себе пометить в ежедневнике. Милиционер – лицо неприкосновенное. Летась у Беларусі з'явілася хакерская група кіберпартызанаў, што ўзламала рэсурсы дзяржаўных установаў і змагла атрымаць доступ да тэлефонных размоваў міністраў і высокіх чыноўнікаў. В РБ всех могут писать, но нет достаточно оперов, чтобы все эти записи прослушать. Пишут только тех, кто интересен режиму. В основном сотрудников МВД, бизнесменов, врачей и прочее. Также слушают оппозиционеров. Лукашенко, как правило, не слушает, но, возможно, мы наткнемся на его разговоры с другими людьми, которых слушали. Сім-карта беларускага мабільнага аператара стала прыладаю для сачэння. Мабільная сувязь небяспечная, бо званкі могуць праслухоўваць, перахопліваць СМС, зліваць месцазнаходжанне і блакаваць нумар. Часто люди забывают о том, что слабовики могут перехватывать смс-ки на белномера +375. И это позволяет им зайти в аккаунт, к которому привязан ваш номер. Мы рекомендуем не привязывать ваш белорусский телефон к протестным аккаунтам. З лістапада ў Беларусі пачаў працаваць закон аб абароне персанальных дадзеных. Мы былі апошняй краінай у Еўропе, дзе такога закону не было. Закон аб ахове персанальных дадзеных. Што ён азначае для звычайнага карыстальніка з Беларусі? Ну, насамрэч, трэба, па-першае, адзначыць, што мы апошняя краіна ў Еўропе, дзе такога закона не было ўвогуле. І таму сам факт прыняцця такога правовага акта трэба вітаць, таму што сапраўды ён хутчэй бараніць карыстальнікаў сетак, дарэчы, не толькі сетак, а ўвогуле звычайнага чалавека ён павінен бараніць ад тых, хто працуе з яго персанальнымі дадзенымі. Але як гэта будзе працаваць? І вось складанасць у тым, што ў краіне якой не да законаў, нават такі добры закон можа выкарыстоўвацца дзеля таго, каб прыцягваць да адказнасці, хто не падабаецца. Супраць звычайнага беларуса гэта будзе хутчэй бараніць, калі беларус не распаўсюджвае нейкія звесткі. А вось калі чалавек пачынае распаўсюджваць нейкую інфармацыю, то закон можа пачаць працаваць супраць. Закране гэта і недзяржаўных журналістаў. Закон дазваляе прыцягнуць да адказнасці за распаўсюд інфармацыі. Алена Дубовік, Белсат. Вяртаемся да галоўнай тэмы дня. Як спыніць расійскае кіраўніцтва, якое сцягвае войскі на мяжу з Украінай? Як перадухіліць новы міграцыйны крызіс на мяжы з Беларусю і якія высновы неабходна зрабіць з эвакуацыі з Афганістану? Гэтыя ды іншыя пытанні ў рызе абмяркоўваюць міністры замежных справаў НАТО. Распавядзе Александр Папко. Якія тэмы сённяшняй сустрэчы? Александр, калі ласка, слухаем вас. Вітаю вас. Сённяшнімі галоўнымі тэмамі сустрэчы былі
было абмеркаванне стратэгічнай канцэпцыі НАТО. Гэта дакумент, у якім указваецца, хто з'яўляецца асноўнай пагрозай для Паўночна-Атлантычнага альянсу, а таксама хто якія мае Паўночна-Атлантычны альянс каштоўнасці, як ён іх будзе абараняць. Таксама сёння абмяркоўваліся і надзённыя пытанні, не стратэгічныя, а пытанні, якія патрабуюць хуткага рэагавання. І вось адным з іх было пытанне, як спыніць расійскую дэманстрацыю сіл ля межаў Украіны. І пра гэта казаў генеральны сакратар НАТО Йенс Столтенберг. Дарэчы, ён прыгадаў і беларускае пытанне. Александра Лукашэнку хочуць пакараць за тое, што ён маніпуляваў мігрантамі і іх прывёў на мяжу з краінамі Еўразвязу і НАТО і справакаваў вялікі крызіс, якога не бачыла Еўропа ўжо шмат гадоў. Лукашенко павінен спыніць рэпрэсіі ў Беларусі і вызваліць усіх палітычных зняволеных, дазволіць дэмакратычныя працэсы і паважаць права народу Беларусі вызначаць сваю будучыню. Што тычыцца прысутнасці НАТО ва ўсходняй Еўропе, яе мэты выключна абарончыя. Яе выклікала Расія сваімі агрэсіўнымі дзеяннямі яшчэ ў 2014 годзе. У гэтым рэгіёне не было б ніякіх баявых групаў, калі б не было незаконнай анексіі Крыму ў 2014 годзе. Расіі давядзецца заплаціць высокую цану, калі яна зноў прыменіць сілу супраць незалежнай суверенной державы Украины. Таксама у вайсковую, а не толькі палітычную пагрозу ператвараецца і рэжым у Беларусі. Пра гэта заявіў падчас сустрэчы міністр замежных справаў Літвы Габрыэлюс Ландсбергіс. Я прапаную паслухаць ягоны каментар. У міграцыйны крызіс былі ўцягнутыя беларускія вайскоўцы. Гэта практычны аспект праблемы. Стратэгічны аспект заключаецца ў тым, што мы бачым, як расце ваенная інтэграцыя Расіі і Беларусі. Спадар Пуцін выкарыстоўвае крызіс у Беларусі, каб прыбраць яе да сваіх рук. Можна сказаць, што мы назіраем паўзучую анексію Беларусі. І сённяшняя сустрэча завершыцца, дакладней, сустрэча міністраў замежных справаў краінаў альянсу завершыцца заўтра. Заўтра да 30-кі сяброў НАТО далучацца стратэгічныя партнёры. Гэта значыць Украіна і Грузія. Міністру замежных справаў Украіны растлумачыць, якім чынам альянс гатовы дапамагчы ягонай краіне ў такой небяспечнай сітуацыі каля расійска-украінскай мяжы. Калегі? Дзякуй вялікі, калега, дзякуй вялікі, Александр. Гэта быў Александр Папко, які знаходзіцца ў Рызе на сустрэчы кіраўнікоў міністэрстваў замежных справаў краінаў НАТО. Мы працягнем гэтую тэму заўтра абавязкова, но зараз на іншыя пытанні адкажуць нашыя калегі, нашы журналісты. Вось беларускую журналістку, нашу калегу Ірыну Слаўнікаву праваабаронцы прызналі палітзняволенай. Яе вінавацяць у арганізацыі беспарадкаў. Агулам за кратамі застаюцца 30 журналістаў. Сёння ў Еўрапарламенце прайшлі слуханні аб прававых шляхах прыцягнення да міжнароднай адказнасці тых, хто здзейсніў цяжкія злачынствы супраць правоў чалавека ў Беларусі. Еўрадэпутаты і грамадзянскія актывісты вывучалі ўсе варыянты рэагавання міжнароднай супольнасці на падзеі, якія адбываюцца ў нашай краіне з мінулага года. Працягне Антон Каменскі. Лукашэнку ды іншым злачынцам, датычным грубых парушэнняў правоў чалавека ў Беларусі, не пазбегнуць адказнасці. Пра гэта заявілі ў Брусэлі падчас 3-го паседжання платформы Еўрапарламенту ў справах барацьбы з беспакаранасцю беларускіх уладаў. Сегодня можно начать те дела, юридические дела, которые и обращаться, скажем, в Международный суд по справедливости в Гаге, чтобы было начато расследование, и это можно сделать очень быстро. Ужо уведзены санкцыйны рэжым на еўрапейскім узроўні, і мы патрабуем яшчэ большых санкцыяў для гэтай краіны. Але важна таксама працягваць падтрымліваць людзей, якія змагаюцца за правы чалавека, як у Беларусі, так і за яе межамі. Тым часам пераслед іншадумцаў у Беларусі не спыняецца. У Менску працягнуўся суд над палітзняволенай шматдзетнай маці Вольгаю Залатар. Ёй пагражае да 5 гадоў няволі. Сёння Вольга выступіла з апошнім словам. Як мама і як каталічка я стаю на варце чалавечай годнасці і духоўнай каштоўнасці. Усе мае дзеянні і выказванні прадыктаваныя любоўю да людзей і нянавісці да хлусні і гвалту.
А паліцзняволенага старшыню партыі БНФ Рыгора Кастусёва шпіталізавалі. У палітыка падазраюць анкалагічную хваробу. Амаль 8 месяцаў яго трымаюць у СІЗА КДБ паводле абвінавачвання ва ўдзеле ў дзяржаўным перавароце. Іншага паліцзняволенага Мікалая Дзядка ўначы перавялі з Менскага СІЗА нумар 1 у Магілёўскую турму нумар 4. Паліцзняволеных у камерах праслухоўваюць, сведчаць кіберпартызаны. У якасці доказаў яны апублікавалі аўдыёзапіс размоваў, імаверна, працаўніка IT-кампаніі «Панда Док» падчас ягонага утрымання за кратамі. В текущих событиях компания стала неудобной. В текущей власти. Поэтому решили поискать, что там есть. То есть они не пришли конкретно с чем-то, что вы совершили, а пришли, чтобы поискать. Закон дае сілавікам неабмежаваныя магчымасці для збору інфармацыі пра затрыманых, асабліва палітычных, папярэджвае праваабаронца Сергей Устинов і раіць. Лучшая защита от оперативно-розыскного мероприятия, в данном случае, да, слуховой контроль, то есть прослушка, это не говорить об уголовном деле с сокамерниками. Ну, во-первых, они могут оказаться подсадными, ну или, как в данном случае, беседы могут быть записаны и потом в дальнейшем использованы против самого человека. Дата суда, начало суда и адрес, куда я должен в суд явиться. У Віцебску ў Кастрычніцкі суд выклікалі былога палізняволенага Михаіла Жамчужнага. Паінфармаваў яго пра выклік уначы вусна міліцыянт, але не патлумачыў прычынаў. Азнаёміцца з матэрыяламі справы Жамчужнаму не далі, бо яна не паступіла ў суд. Праз гэта паседжанне адклалі. Я вот расцениваю это как вот такое давление, как дополнительная репрессия ко мне, что отложенное, как говорится, наказание, ждать неизвестно чего, неизвестно по какому обвинению, неизвестно какие материалы дела поступят в суд. Журналістку Ірыну Слаўнікову праваабаронцы прызналі палізняволенай. Яе разам з мужам затрымалі 30 кастрычніка. Ірыну вінавацяць у арганізацыі і рыхтаванні дзеянняў, што груба парушаюць грамадскі парадак. Гэта абсалютна выключана і абсалютна не магчыма уявіць, што Ірына Слаўнікова была арганізатаркай нейкіх пратэстаў. Нават калі журналіст і быў на пратэсце, то ён выконваў свае прафесійныя абавязкі, і это ніяк не цягне на парушэнне крымінальнага артыкула. Агулам за кратамі застаюцца 30 журналістаў, а колькасць палізняволеных у Беларусі набліжаецца да 9 сотень чалавек. Антон Каменскі, Белсат. Напрыканцы цікаўная тэма, ратуюць ад адзіноты і трымаюць у тонусе, дапамагаюць перажыць стрэс і любяць без умоваў. Гэта ўсё пра стасункі паміж чалавекам і хатнімі жывёлінамі. Нездарма людзі пры змене месца жыхарства часта спрабуюць перавесці з сабою і хатняга гадаванца. Пра тое, як гэта атрымалася ў тых, хто мусіў уцякаць ад палітычнага пераследу з Беларусі, Ірына Дэрафейчук. Пакаёвыя расліны засталіся ў Беларусі, а 2 сабак атрымалася забраць з сабою ў Беласток. Наталья Клімовіч мусіла з'ехаць з Берасця разам з мужам год таму. Пасля неаднаразовых адміністратыўных пакаранняў за ўдзел у паслявыбарчых акцыях сям'я трапіла пад крымінальны пераслед. После того, как мы ушли на забастовку, к нам пришли с УДФР, печатали наше там имущество, забрали, произвели обыски на работе дома, забрали технику компьютерную, телефоны, и мы решили уехать после этого. Проблемаў з перавозам у Польшчу 2 сабак не было, кажа Наталья. Собаки уже как бы имели чипы, имели паспорта ветеринарные свои, белорусские. И все, что нужно было сделать для отъезда, это просто сделать справку в государственной ветлечебнице о том, что они на сегодняшний момент здоровы и у них там действующие прививки необходимые. Гэтаксама лёгка сваіх жывёлінак перавёз у Вільню Георгій Лазарук, хоць гэта даволі экзатычныя для Беларусі чылійскія вавёркі. Яны мои сябры, я их вельмі кахаю. Мне вельмі добра з імі, вельмі спакойна. Пасля таго, як малады біёлаг далучыўся да звароту навукоўцаў Акадэміі навук, дзе ён працаваў, давялося з'ехаць з Беларусі. На границе, собственно, трэба было сообщить погранцам, что везу вавёрок, яны мяне направили к ветеринару, ён даў талончик, с этим талончиком трэба было вернуться к погранцам, и они меня уже направили оплатить налог. На вавёрок в итоге никто и не взглянул. Што да жывёліны на мяжы пытанняў можа быць менш, чым да чалавека, пацвярджае і Вікторыя, якая мусіла з'ехаць ад пераследу ў Вільню з адным заплечнікам, а ўлюбёную котку Ліру праз мяжу ёй прывезла маці.
Ёй там пыталі, чаму, што, куды яна едзе і гэтак далей. Яна нават там плакала на мяжы, каб проста праехаць. І нарэшце дазволілі. А наконт коткі, шчыра кажучы, яны сказалі, што веткантроль зачынены, типа што праязджаць. Міграцыю, тым больш вымушаную, паводле ўзроўню стрэсу псіхолагі параўноўваюць са стратай блізкага чалавека. Адаптацыя можа зацягнуцца да года. Как бы не поддерживали человека волонтеры, диаспора, куда он попадает, просто близкие люди, друзья, семья. Все равно вот в этом периоде адаптации очень много таких моментов, когда человек остается сам на сам с этой проблемой. У падобнай сітуацыі менавіта хатні гадаванец можа моцна дапамагчы. Гэта такое, сапраўды тое, што грэе кожны дзень, таму што ты вяртаешся ў хату, і там цябе нехта чакае, і гэта, мне здаецца, вельмі важна для беларусаў, якія тут адны, і трапліваюць такую сітуацыю, што яны не могуць забачыцца з роднымі. У міжнародны дзень хатніх жывёлінаў, як і ў кожны іншы дзень, хочацца, каб кожны хатні гадаванец быў побач са сваім гаспадаром. Беглецы как скучают по Булькова, по Воле. Ничего, девочки. Если бы мамочку с папочкой закрыли в тюрьме, кто бы за вами смотрел? Ірына Дарафейчук, Белсат. Аб'ектыўна сёння скончаны. Далей у нашым эфіры аналітычная праграма «Размова Цыганкова». Чакана неўзабаве 5-й пакет міжнародных санкцыяў закране інтарэсы прадпрыемстваў не толькі з Беларусі, але таксама з Сірыі і Турцыі. Будуць і персанальныя жорсткія абмежаванні для хаўруснікаў рэжыму, памежнікаў, працаўнікоў Міністэрства замежных справаў, суддзяў і прапагандыстаў. Якая канчатковая мэта заходніх санкцыяў? У варшаўскай студыі Белсату адказны за замежную палітыку і гандаль у народным антыкрызісным упраўленні Анатоль Котаў. Гэта неўзабаве, а я з вамі развітваюся. Да пабачэння.